Кніга прарока Ісаі, раздзел 27. У той дзень Господ пакарае сваім мечам, цвёрдым, магутным і вялікім, левіятана, змея страхатлівага, левіятана, змея выкрутлівага, ды заб'е дракона, які ёсць у моры. У той дзень вінаграднік будзе прыгожы, спявайце аб ім. Я, Господ, сцерагу вінаграднік, буду паліваць яго штохвіліны, каб часам што не шкодзіла яму, днём і ноччу сцерагу яго. Гневу няма ўва мне, ды і можа які выдасць мне калючкі і церні. Уздыму на яго меч у вайне, спалю яго адначасна, хіба толькі часам будзе трымацца маёй абароны, учыніць супакой са мною, мір учыніць са мною. У будучыя дні Якуб укараніцца, Ізраіль зацвіце і разрасцецца, ды напоўняць яны сусвет плёнам. Ці ж не паводле кары прыгнятальніка яго пакараў ён яго? Ці не забіты быў ён так, як забіваліся забітыя ім? Той самай меркай карае яго, адкідаючы яго, выганяе яго подыхам сваім магутным у час, калі вее ўсходні вецер. Дзеля таго будзе адпушчана правіннасць Якуба, і гэта будзе поўны вынік адпушчэння граху яго, што ён менавіта аддасць усе камені ахвярнікавыя на парасціранне, як камені вапнавыя, каб не стаялі больш святыя гаі і ідалы. Горад умацаваны будзе спустошаны, пасяленне бязлюднае і пакінутае, быццам пустыня. Там будзе пасвіцца цяля, там будзе спачываць і аб'ядаць галінкі яго. Галіны яго, павысыхаўшы, адломяцца, прыйдуць жанчыны і папаляць іх, бо гэты народ неразумны, таму не пашкадуе яго той, хто стварыў яго, і хто ўфармаваў яго, не пашкадуе яго. І станецца у той дзень вымалаціць Господ каласы ад ракі аж да ручая егіпецкага. А вы, сыны Ізраіля, усе адзін пры адным будзеце сабраныя. І станецца у той дзень затрубяць у вялікую трубу. І тады прыбудуць, якія былі загублены ў зямлі Асірыі, і якія былі рассыпаны па зямлі Егіпта, і будуць славіць Господа на святой гары ў Єрусаліме.